Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Арышт Сергея Тихановскага і Віктора Бабарыкі, адмова ў рэгістрацыі Валерыя Цыпкала, затрыманні і прысуды сябрам ініцыятыўных груп і гэтак далей, і гэтак далей. Усё гэта стала нагодай для того, каб асобныя палітыкі на Захадзе загаварылі пра неабходнасць увядзення новых санкцый у дачыненні да афіцыйнага Мінска. Ці стане пагроза ўвядзення санкцый стрымліваючым фактарам для беларускіх сілавікоў, і ўвогуле трэба ці не трэба уводзіць санкцыі і з якіх меркаванняў мы сёння і абмяркуем. З маімі гасцямі ў студыі адмыслова зладзім такі двубой паміж Артёмам Шрайбманам, палітычным аналітыкам і кіраўніком Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Евгеном Прейгерманом. Добрый день, шановные. Вы будете, як вот боксеры эти замежные, американские, там одразу там, типа, там, накачивают себе лбами? Не, я думаю, мы будем як не американские, які одразу до судді, до рефері приходять і думаєш, лепей з ним розібратися на перший. Дякую вам, супокоїли. Можна я задам вам одразу такое, ну, там, для разогреву такое питання. Мне уже не один раз доводилося читать, чуть такое меркаванне, что нібыта ну, існуе такая, ну, не скажем, недомовленность, але нібыта ішлі перамовы паміж Лукашенком не, ну, але, может быть, прадстаўнікамі нейкай адміністрацыі прэзідэнта ці яшчэ што з заходнімі палітыкамі, што, маўляў, калі гэтыя выбары пройдуць больш-менш спакойна, ну, не будзе крыві, ці, як мінулы раз вось, Артём, вы сказалі, крывавай мясарубкі, то, ну, скажем так, будзе Лукашенко прызнаны на Захадзе, ну, ці не прызнаны, ну, прынамсі, санкцый ніякіх не будзе, і будзе ўсё ціха і спакойна. Як вы лічыце, увогуле такія дамоўленасці маглі быць ці не маглі? Евген. Я першы. Ну, я не ведаю, наколькі дамоўленасці былі ці не былі, напэўна, размовы такія не могуць не весціся, але ёсць абсалютна аб'ектыўныя падставы чакаць, што як Менск, так і еўрапейскія сталіцы былі б зацікаўлены, каб менавіта вось такім чынам усё і адбылося, і таму я думаю, што хутчэй не на ўзроўні дамоўленасцяў, а на ўзроўні проста нейкага сігналізавання ці выказвання сваёй пазіцыі, ну, напэўна, такія рэчы нейкія казались. Калі больш-менш спакойна, калі нейкі варыянт, там, я не ведаю, 2008 года ці 2015 года, то як бы тады і рэакцыі. Не, 8 я маю на увазе не прэзідэнцкія, а парламенцкія выбары, вось калі таксама яны прызнаныя фактычна не былі згодна з дакладам Бдзіпча БСЕ, але ён даў падставы для таго, каб не той, каб не спыняць нейкі працэс нармалізацыі, а наадварот яго паскорыць. Ну і паскорыўся так вельмі добра. У 2009 годзе такія адносіны былі досыць цёплыя, скажем так, паміж Беларусью і Захадам, а потым 2010 прыйшоў. Артём, але на ваш погляд, скажыце, вось нават калі такія размовы былі, калі такія, ну, скажем, гаранты і не гаранты, але вот, ну, пэўныя такія умовы былі высказаныя, ці можа гэта стаць вот нейкім такім аргументам для беларускіх уладаў, каб яны себе болей стрымана паводзілі ў дачыненні да магчымых удзельнікаў там нейкіх вулічных акцый пратэста па выніку выбараў? Ну, во-первых, я не думаю, что такие разговоры вообще имело смысл вести. Это абсолютно очевидная для обеих сторон фактическая реальность. Если не будет насилия, если не было бы насилия, вернее, то не было бы и каких-то санкций, не было бы ухудшения отношений. Это просто... Об этом даже не нужно разговаривать, на самом деле. Но вот вопрос, как вы это сформулировали, признании и непризнании, это вообще, на самом деле, несуществующая в реальности материи. Выборы все равно бы признали недемократичными наблюдатели ОБСЕ, все равно бы это осудили Брюссель и Вашингтон, но фактически продолжили бы общаться. И самое главное, что даже если будет насилие, они все равно будут общаться. Вопрос просто на каком уровне и так далее. Послов все равно все будут присылать, и эти послы будут давать верительные грамоты именно этому президенту, вне зависимости от того, как прошли выборы страны. Они и монархам дают эти верительные грамоты. Отвечая на ваш вопрос, я не думаю, что это будет серьезным сдерживающим фактором. Белорусская власть в предвыборной кампании действует, исходя из своих соображений о рисках, внутренних рисках и угрозах. Внешняя конъюнктура, она где-то на фоне держится, где-то вот как такой фактор, который надо учитывать на будущее, и с которым надо работать Макею и МИДу как официальному ведомству. То есть вот как бы это ваша епархия, успокаивайте наших собеседников. Но внутри страны, я думаю, вот сейчас решения принимаются уж точно не дипломатами, и я думаю, что не особо их слушаю.
Ну давайте перейдем до асноўнай тэмы нашай размовы про тое, что уже мы абмяркоўвалі гэта ў нашым эфіры. Месяц уже відаць болей, як на захадзе загаварылі про магчымае ўвядзенне нейкіх санкцый. Евген, вот все ж таки, як вы лічыце, дапамогуць санкцыі хоць у чым-небудзь, калі яны будуць уведзеныя? Тут вось, Дміцер, давайте спачатку вызначымся, як бы, з якога пункту гледжання мы будзем аналізаваць гэту сітуацыю, таму што тут ёсць вось такі цікавы нюанс. Вы пачалі казаць, што шмат хто на захадзе кажа, што вось трэба ўвесці санкцыі, гэта непазбежна. У захада можа быць крышачку іншая логіка, чым тое, на што мы тут у Беларусі звяртаем увагу. Таму што тут у Беларусі для нас што важна, каб калі вось мы кажам, што санкцыі трэба ўвесці, каб яны дапамагалі нам змяніць паводзіны тых, каго падазраюць і абвінавачваюць у парушэнні правоў чалавека і дэмакратіі. І другое, што таксама можа быць важна, што, ну, напэўна, могуць быць нейкія санкцыі, якія, скажем так, змяншаюць магчымасці рэпрэсіўнага апарата ў краіне. Ну, напрыклад, вось калі ўводзяцца там розныя эмбарга на ўзбраенні ці прадукцыя падвойнага назначэння, ідэя, ў прынцыпе, ў гэтым, каб зменшыць магчымасці рэпрэсіўнага апарата прымяняць гэтыя рэчы супраць там сваіх людзей. Так вось, калі мы з вамі, а я прапаную разважаць менавіта вось у гэтым полі, і тады іншыя проста крытэрыі эфектыўнасці і як бы таго, на што мы мусім звяртаць увагу. Але ж калі мы кажам яшчэ пра пазіцыю Брюсселя, там у канчатковым выпадку можа быць яшчэ такі аргумент, што Брюссель проста не можа не ўвесці гэтай санкцыі, таму што для яго у тым ліку важна сігналізаваць вось сваю там нейкія паводзіны. Прытым сігналізаваць як беларускім уладам, як асабістым сваім там грамадствам. Гэтаксама і больш шырока ў міжнароднай супольнасці. Сёння стаіць перад выклікам як бы якога кшталту міжнародны гулец гэта будзе вось зараз, калі адбываецца гэта трансфармацыя міжнародных адносінаў. І для іх усё ж такі шмат для каго важна, каб яны ўспрымаліся вось менавіта як тыя, хто адстойвае правы чалавека і гатовы неяк рэагаваць. І таму калі яны не ўводзяць нейкія там абмежавальныя захады ў дачыненні да Беларусі, гэта можа быць сігналам там для шмат якіх іншых рэпрэсіўных рэжымаў у свеце, што ну вось ЕС уже не тот, як той казаў, так? Таму я чаму акцэнтую на гэтым увагу, што часта вось размаўляеш там ці з навукоўцамі, ці з экспертамі, асабліва ў еўрапейскім звязе, яны пасля ўсіх аргументаў кажуць, не, ну ўсё роўна гэта было важна, гэта было эфектыўна, таму што мы сігналізавалі нешта. Таму я прапаную давайте размаўляць вось з пазіцыі інтарэсаў беларускага грамадства. То бок нам важна, каб санкцыі да чагосьці прыводзілі, так? Тут на зямлі. І тады мой аргумент дастаткова просты. Санкцыі проста не ў стане увогуле тут нічога змяніць. Тым больш змяніць пазітыўна. Ёсць, па-першае, у нас досвед, ужо колькі гадоў там, калі не 25, то 20 рознага кшталту санкцыяў. І мы бачым, што яны ніколі тут у Беларусі не змянялі паводзіны тых, супраць каго яны ўводзіліся, яны ніякім чынам не змяншалі як бы там рызыку ўжывання рэпрэсіўнага апарату супраць тых, каго ўлада там лічыць сваімі апанентамі. Але і іншы бок гэтага медаля заключаецца ў тым, што я не кажу, што калі санкцыі не ўводзяцца, то ў нас як бы тут наступае дэмакратычны рай, да, і што яны абавязкова ведуць толькі да паляпшэння сітуацыі. Мой аргумент у тым, што санкцыі ўвогуле ніякага дачынення да змены сітуацыі тут з правамі чалавека і дэмакратыяй і з паводзінамі тых людзей, якія ва ўладзе, не адыгрываюць. Таму што рэпрэсіўны апарат пачынае працаваць проста зусім па іншай логіцы, па логіцы захавання ўлады. Ёсць санкцыі сёння, ці няма іх, вось у той сітуацыі, якой мы сёння знаходзімся, на 100% беларускія ўлады вялі б сябе так, як яны сябе вядуць. Таму санкцыі проста яны неэфектыўныя з гэтага пункту гледжання, але ж яны маюць яшчэ шмат якія негатыўныя наступствы, пра гэта, напэўна, паговорам, я уже і так шмат часу адцягнуў. Ну, па-першае, зараз вось Евген как бы мне зрабіў прапанову, што давайте паговорым пра гэта, але падчас гэтай нашай сустрэчы я хочу ўвогуле так, як рэферы стаяць збоку, таму гэта пытанне наперш да вас. Артём, вот вы згодныя з такой прапановай гаварыць менавіта ў гэтым ключы, як... Про белорусское общество? Да, конечно, я просто думаю, что с точки зрения внешних политических интересов Беларуси у нас, Женя, не будет спора. Потому что, я думаю, и я, и он считаем, что санкции снижают способность Минска маневрировать, снижают способность Минска в том числе вести переговоры с Россией и ослабляют ее переговорную позицию. Санкции сами по себе работают как такая очень инерционная, такой якорь в отношениях, который их просто тянет на дно, даже вне зависимости от желания двух сторон иногда их преодолевать. То есть это очень серьезный барьер для выстраивания потом отношений. И здесь у нас просто, Женя, вряд ли будет спор. Внутри страны я чуть-чуть, наверное, бы не согласился. И здесь, конечно же, санкции не приводят к демократизации Беларуси. И тут это понятно, и было бы странно
странно от них этого ждать. Вопрос в том, какую функцию санкции выполняют, когда они висят как дамоклов меч. Вот если белорусские власти знают, что политзаключенный — это красная черта, после которой вводятся санкции. И такое правило плюс-минус существовало последние 15 лет. В 2006 году набрали политзаключенных, ввели санкции, в 2008 году их отпустили, санкции сняли. В 2011 году набрали политзаключенных, ввели санкции, в 2015 году политзаключенных довыпустили, санкции сняли. Если это правило перестает работать, если Евросоюз говорит: все, мы от санкций вообще отказываемся, это неэффективный механизм, и это просто уходит с повестки дня переговоров, я не вижу аргумента, который заставит белорусскую власть освобождать политзаключенных. Вот его просто не будет. Да, санкции ведут ко всем тем негативным последствиям, которых и Женя говорил, и я говорю, и здесь у нас спора нет. Но на другой чаше весов, я не хочу сейчас звучать очень пафосно и как-то морализаторски, но судьбы невиновных людей. И некий стандарт, который таким образом понижается. И вот в этом, мне кажется, мне кажется, если хотите, позитивное воздействие санкций. Они оставляют вот эту некую красную линию. Не то, чтобы белорусская власть вообще не набирает новых политзаключенных. Набирает, но так хотя бы есть причина их отпускать. Если санкций нет в принципе, может быть, Женя предложит, может быть, кто-то другой предложит. Но что может заставить белорусскую власть выпустить? И почему? Выпустила ли бы она их в 2008 и 2015 году, если санкций не существовало? Не думаю. Выпустит ли она их сейчас, если Евросоюз вообще не введет санкций? Очень вряд ли. Евген, ну вось да вас пытанне. У нас уже ёсць, наколькі я калі не памыляюся, калі лічбы не змяніліся, 31 палітвязень на сённяшні дзень. Ну, напэўна. І вот калі зараз не будзе размоў пра санкцыі, а можа быць і не будуць уведзены яны, ці ёсць спадзеў, што гэтыя людзі выйдуць не праз там 5 гадоў, а праз год на волю, а то можа быць і зараз. Усё залежыць ад таго, што будзе рабіцца. Я тут таксама не згодны з Артёмом. Нават вось у нас ёсць як бы бенефіт таго, што мы размаўляем пра тое, што адбывалася на працягу 20 гадоў. І ёсць уже цэлыя нават навуковыя працы, якія напісаныя па беларускаму кейсу былі, якія вельмі добра паказваюць, што і перамовы паміж Мінскам там і Захадам пачынаюцца, і палітзняволеныя потым выпускаюцца не з-за таго, што ёсць санкцыі, а з-за таго, што Мінску патрэбная прынамсі камунікацыя з Захадам, а яшчэ больш канкрэтна і звычайна гэта эканамічныя магчымасці супрацоўніцтва з Захадам. Вось тут я просто прашу ўсіх вельмі уважліва да гэтага прыслухацца. Пытанне не ў тым, што Мінску трэба адмяніць вось санкцыі, і як толькі санкцыяў няма, яны гатовы ісці на нейкія там новыя крокі, у тым ліку выпускаць палітзняволеных. Пытанне ў тым, што Мінску па аб'ектыўных прычынах патрэбная вось гэта геапалітычная манеўранасць, і гэтак жа сама патрэбная дыверсіфікацыя эканомікі. Зразумела, што калі санкцыі ёсць, дзеля таго, каб рухацца ў гэтым накірунку, іх трэба адмяняць. Але нават калі санкцыяў няма, Мінску вось гэта ўсё роўна патрэбнае. І Захад тут мае магчымасць з гэтым гуляць. Таму што нават не ўводзячы санкцыі, Захад проста можа казаць, што калі вы спаводзіце сябе такім чынам, якім вы сёння сябе паводзіце, мы проста не ідзем ні на якае дадатковае супрацоўніцтва. І гэта як бы, калі хочаце, такія латэнтныя санкцыі атрымліваць. То есть не кнут, а пряник, да? Ну, па сутнасці так, это абаротны бок вось гэтага медаля. А яно спрацоўвае? Вот яно ж, па-мойму, так і было раней. Так вось ён і спрацоўваў. То бок у нас няма падставы, нават гледзячы на эмпірычныя дадзеныя і даследаванні, казаць, што менавіта выпускаліся палітзняволеныя з-за прысутнай санкцыі. Таму што яны, яшчэ раз падкрэслю, яны выпускаліся тады, калі Мінску сапраўды трэба было інтэнсіфікаваць перамоўны працэс з Захадам. Былі санкцыі ў гэтым моманце, не былі, не іграла ніякай ролі, але санкцыі, адпаведна, адыгрывалі негатыў дадатковы. Просто яны, па-першае, дазвалялі беларускім уладам у першыя там месяцы ці гады пасля таго, як яны ўводзіліся, замарожваць ту сітуацыю тотальна, і калі хочаце закатваць у асфальт, ёсць такая у нас вядомая паліталагічная думка ў Беларусі, да? І па-другое, яны абрубалі вось гэты канцы супрацоўніцтва з Захадам, і кожны раз усё трэба пачынаць з самага пачатку. І самы апошні тут яшчэ вось з гэтым звязаны важны аргумент. Мы увесь час падкрэсліваем, што ў Захада няма ніякіх рычагоў уплыву на беларускія ўлады менавіта з-за гэтага. І калі вось Артём кажа, што трэба мець вось гэты інструмент як дамоклаў меч, гэта значыць, што Захад такім чынам як бы запрашае самі беларускія ўлады заставацца увесь час вось толькі ў гэтым заганным коле. І не намагаючыся падвысіць свой інструментарый, калі ў пэўны момант сапраўды пагроза санкцый магла прывесці да нейкіх пазітыўных зменаў тут,
захад сам застаецца на вельмі з гэтым нізкім узроўні, калі не мае ніякага інструментарыя, а дамоклаў меч гэта ну фактычна толькі рытарычны. Я бы хотел, чтобы все было так, как вот ты, Женя, предлагаешь. То есть и мы бы, наверное, все хотели, чтобы у Запада было достаточно пряников, чтобы он мог не полагаться на кнут. Чтобы он мог просто сказать, что вот есть такой, условно говоря, пакет поддержки разноплановой, который вы получите в случае, если политзаключенные будут отпущены, и не получите, если не отпустите их. И это наверняка было бы эффективным механизмом, я с тобой согласен. И дай бог, чтобы он появился. Но факт остается, ну, как бы фактом, что такого пакета поддержки, наверное, единственный раз, когда его положили на стол, был конец 2010 года. Родослав Сикорский, Вестервелли. Это все такое. Да, и это было, да, скорее миф. Никогда Евросоюз не вкладывал большие, какие-то существенно значимые для вот местного режима деньги в страну, которая даже не декларирует своих европейских интенций, не делать какие-то шаги навстречу этого. То есть это просто реальность, да, это такова реальность. Даже Украина недополучает по сравнению с тем, чего бы она хотела, а Украина сделала, казалось бы, для евроинтеграции, ну, можно сказать, пошла на любые жертвы, которые только можно и не нужно и не нужно было идти, правильно? И поэтому это пожелание, оно, конечно, замечательно, и было бы здорово, если бы мы были в таком мире, но мы не в нем. А вот, и поэтому в нашей реальности, я думаю, что, к сожалению, именно такой грубый, вот абсолютно бьющий посуду инструмент, как санкции, по факту остается единственным мотиватором, да, если хочешь, стимулом для белорусских властей делать одно конкретное действие, выпускать политзаключенных. То, что он сразу после введения санкций замораживает ситуацию, я с тобой согласен. Я просто думаю, что если бы санкций не было в принципе, то у Евросоюза просто бы не нашлось аргументов для того, чтобы эту заморозку вообще когда-нибудь остановить. Нет, так, Артем, ты вот скажешь, я думаю, то бок, на чым гэта грунтуецца думанне? На опыте нашем. Так и не опыт, я ж тебе кажу, што ёсць цэлыя працы, я тебе могу потом показаць акадэмічныя, якія канкрэтна на эмпірычных дадзеных, там пачынаючы з канца 90-х гадоў, показывают, что санкции не з'яўляюцца тым фактарам, які Нет, мы можем это сейчас проговорить, здесь даже не нужны научные работы. У нас санкции вводились пакетами дважды в отношении Беларуси. Это не какие-то там 10 случаев, это 2 раза. 2006-2008, 2011-2015. Нет, ну не совсем, там были небольшие санкции, которые... Да, и тогда тоже выполнялись какие-то условия. И там, до речи, когда мы кажем про 90-е, там же были, памятаете, самые первые санкции, якими были? Когда Еврозвяз просто сказал, что после референдума, тут, який отбывся, не признанный был, и он сказал, что мы замороживаем усё, как бы, змястоўнае супрацоўніцтва з Беларусю, мы перастаем ратыфікаваць дамову пра партнерства і супрацоўніцтва, мы не допускаем вас до Совета Рады Европы и так далее. То бок это вот как раз таки... Это, мне кажется, довольно старые примеры, которые сейчас с сегодняшним Евросоюзом, в принципе, это показывае, как бы, вот гэта адваротны бок, калі санкцый таких вось няма, які табе, па-першае, даюць тут магчымасць уладам унутры яшчэ больш усё замарозіць, сказаць, што вось гэта за іх, а па-другое, які абрубаюць дыпламатычныя канцы. Але з іншага боку яны як бы ёсць. Просто гэта, калі хочаце, вось еўрапейскія дыпламаты любяць казаць там разумныя санкцыі. Вось гэта у пэўнай ступені больш разумныя санкцыі. Але тут просто, Артём, ты яшчэ як бы все, что ты сказал, я не бачу, як бы, якім чынам гэта мяне аргумент про тое, что санкции ніякім чынам ни на что не удзельнічаюць, ну, не уздзейнічаюць. Нет, я просто говорю, если бы Евросоюз взял твою логику за такой свой модус операнди, то есть... Так ён і бярэ. Гэта я кажу, гэта подтвержденное просто... Ну, пока санкции вводились до сих пор, да, в 2015 году их отменили, да. Если бы их убрали со стола в принципе, что бы заставило белорусских властей освобождать политзаключенных? Необходное супрацоўніцтва. Откуда ты это знаешь? Без санкций пока политзаключенных никогда не выпускали. Так то, что санкции были, гэта ничто не подтверждае. Было зафіксавана, што кожны раз, калі ў Беларусі, нават калі вось так па-простаму глядзець, пагаршаліся адносіны з Расіяй, то толькі тады беларускія ўлады ішлі на тое, каб у тым ліку паляпшаць адносіны з Захадам, і элемент гэтага быў выпускаць палізняволеных. Дарэчы, зноў ж такі, Захад як бы сам у пэўнай ступені вось запрашаў беларускія ўлады, што зрабіце вось толькі вось гэты крок, а калі мы паглядзім на тое, што пісалася ў розных еўрапейскіх дакументах, чаму ўводзяцца санкцыі, то мы там знойдзем усё, а пачынаючы ад палізняволеных і сканчваючы тым, все понимали, што условия одно. Все понимали, так усё роўна, гэта значыць, што санкцыі не тое, што нават не спрацоўваюць вось дзеля таго палітычных зняволеных канкрэтна. Не так. Санкцыі не спрацоўваюць дзеля таго, каб тут пашыралася прастора дэмакратыі. Это понятно. Але яны як бы яшчэ і запрашаюць да вось гэтага мінімальнага ўзроўню, ну выпусціце проста гэтых людзей, а іх бы і так выпускалі, таму што я кажу, я не уверен, імпульс выпускаць быў тады, калі ўладам кожны раз
пасля пагаршэння адносінаў з Россией трэба было гэтыя адносіны Да, но если бы санкций не было, политзаключенные не были бы маркером. Зачем их Почему? выпускать? Так тому что табе трэба у развяза ёсць пазіцыя, мы з вами будем супрацоўнічаць, калі у вас няма палізняволеных. Так санкции были блокером этого вот сотрудничества. Что яны меняюць, Артём? Они меняют то, что в их отсутствии нет вот этой вот красной черты. И Беларусь Чым может... тут якраз такі, я кажу, нам патрэбна супрацоўніцтва з захадам. Да. Захад кажа, мы з вами не будем супрацоўнічаць, пакуль у вас палізняволены. Менавіта з-за гэтага палізняволеныя вызваляюцца. За Причым этим, тут санкции? потому что санкции являлись тем самым критерием, после которого Евросоюз мог сказать, что мы переворачиваем черту. Если Почему без санкций не максимум? переворачиваем страницу? Потому что у Евросоюза нет ничего, по факту, что он может предложить существенного взамен. Это от этого мы начали с тобой разговор. Что если бы целью было разморозить какое-то абстрактное сотрудничество, которое ничего не дает, то Беларусь ради этого могла бы ничего не делать. Добра. А тады навошта Беларусі здымаць санкцыі, калі развязу як бы адказ не можа нічога прапанаваць у супрацоўніцтве? Потому что есть понимание, что санкции настолько серьезно вредят международному, в том числе инвестиционному имиджу. Так ты ж кажаш, што Еўразвяз не можа нічога Я даць. говорю Гэта ён і можа даць. Он не может дать инвестиции. Ну як не можа? Очень просто. Евросоюз не может приказать своим бизнесам, придите в Беларусь. Но бизнесы, в том числе европейские и мировые, смотрят на страну и говорят, вы под санкциями ЕС и США. Не зусім Поэтому так. это большая проблема для имиджа. Так зразумела, што гэта большая праблема, але зноў ж таки не зусім так. Мы заўсёды чуем гэта ад еўрапейскіх дыпламатаў, асабліва калі Александр Лукашенко іх просіць за руку прывесіць сюды інвестару, што типа мы не можам. Як бы палова праўды то есть, але іншая палова у тым, што ёсць рознага кшталту там рэйтынгі, якія у першую чаргу ўплываюць на тое, якім чынам патэнцыйныя інвестары зацікаўлены ці не зацікаўлены тым, кам прыходзіць Украіна. І гэтыя рэйтынгі у першую чаргу выбудоўваюцца за як бы ўзроўню палітычных стасункаў і ўвогуле стасункаў паміж рознымі краінамі, там і развязамі Беларусь. Зразумела, што калі санкцыі ёсць, то гэта першае, што там І Беларусь хочет от них избавиться. Але здым санкцыяў, вось ты мне скажы, пасля таго, як здымаліся санкцыі, калісьці адразу тут быў наплыў нейкіх інвестыцый? Нет. Ну так значыць, зноў ж таки санкцыі нічога тут. Но белорусская власть хотела их отменить. Значыць, беларуская ўлада бачыць нешта ў супрацоўніцтве з еўразвязам, чаго яна можа выйграць? В чем выразилась бенефит, который она получила, кроме снятия санкций? Ну, як у чым? Па-першае, як бы больш такое знешнепалітычнае манеўріраванне, пра якое мы кажам, да? Там можна разважаць, навошта яно патрэбна, але яно патрэбна. І яно можа адбывацца толькі тады, калі ўсе разумеюць, што Захад і еўразвяз у прыватнасці гатовы з Беларусю супрацоўнічаць. Ну і па-другое, гэта розныя кшталту эканамічныя пытанні. Дарэчы, Артём, калі ты кажаш пра тое, што няма ніякіх эканамічных тут уплываў. Еўрапейскі банк рэканструкцыі развіцця і Еўрапейскі інвестыцыйны банк. Тое, што лічыцца найгалоўнейшым дасягненнем у супрацоўніцтве Беларусі і развяза апошнія гады. Ён бы мог тут працаваць, калі бы не было палітычнай волі з боку Еўрапейскага Саюза? Конечно, нет. Но он бы не мог тут работать, в том числе, если бы не сняли санкции. Зразумела. Так я кажу, што санкцыі ўвогуле не играюць ніякой ролі. Гэта ўвогуле іншы імпульс просто. По-моему, это очень важный маркер, который в случае его отсутствия вопрос политзаключенных он стал бы одним из вопросов, вот, которые 12 условий Евросоюза, если помнишь, были такие, да, которые Беларусь из них выполнила одно, правильно, там, отменила статью 193, там, 1, а все остальные нет. И если бы политзаключенные были бы вот в формате вот такого общего, размытого, не привязанного к санкциям явления, то очень скоро белорусская власть стала бы к нему относиться примерно так же, как она стала относиться к требованию о честных выборах. То есть никак. Дарэчы, яшчэ адзін тады контраргумент тут. Каб па-іншаму взглянуць на гэтую сітуацыю, нам трэба мець сітуацыю, калі як бы санкцый не было, але былі нейкія парушэнні правоў чалавека. Тут у Беларусі што адбывалася, да? Зразумела, зараз экстраардынарная сітуацыя, нічога, ні наяўнасць санкцый, ні адсутнасць увогуле ніяк не ўплывае. Але вось калі мы ўзгадаем, напрыклад, той жа, калі гэта былі акцыі дармаедаў, 2017 год. Вось тады ніякіх санкцый уведзена не было. Конечно. Што адбылося? Адбылося тое, што нават людзей, супраць якіх хутчэй за ўсё былі сфабрыкаваныя справы, іх замялі і вельмі хутка адпусцілі, і тут не произошло ніякай заморозки. Я считаю, что это сделали потому, что боялись, что новые политзаключенные приведут к санкциям и к заморозке сотрудничества в том числе, но это часть одного процесса. Если бы вот этой смычки в голове не было, что санкции равно политзаключенные, я думаю, что Белого легиона, но оставили бы ребят посидеть подольше. Не было бы этой проблемы. И вот ты, кстати, вывел на очень интересный аргумент, который я тоже хотел привести. Белорусские репрессии, абсолютно, ты это тоже подчеркнул, они не начинаются из-за санкций. Они всегда начинаются по своей внутренней логике. И санкции действительно от этого абсолютно отвязаны. Санкции не в силе. Это вообще не инструмент, который в силе предопределить поведение белорусских властей в старте репрессий. Потому что
Начало репрессий 6-й год, 10-й год, 17-й год и 20-й год всегда начиналось без санкций. Я нават больше значу, что адсутнасць санкцый у выніку Проводит до их ввядзення. правакуе ўлады на тое, каб жорсткасці нейкія прымяняць, таму што людзі расслабляюцца, нейкая такая адліга ў грамадстве, пачынаюць выходзіць на вуліцу. Дзе як бы эмпірычныя падставіны так вось лічыць. Людзі пачынаюць выходзіць на вуліцу, гэта іншая сітуацыя, якую мы, здаецца, таксама абмяркоўвалі. Таму што з-за адсутнасці санкцый у Беларусі пачынае больш свабодна сябе пачуваць грамадства. І гэта якраз такі контраргумент у шмат такіх спрэчках, які выкарыстоўваюць, я так думаю, людзі, якія за Нет слабы отсутствия варыянт. санкций, это отсутствие репрессий. Ну так таму што калі няма санкцый, то улады як бы Ну, как тебе сказать, сейчас репрессии есть, санкций нет. Не, так ну, мы про гэта ўжо сказалі, што гэта В 17-м году было то же самое. адарвана іншая логіка, як бы з чым мы пагаджаемся. Але ну тое, што сказаў Дзміцер, гэта ну не зусім як бы на чымсьці базуецца. Ну, просто такое назіранне. Санкцыі знялі, у нас тут адліга, пацяпленне адносінаў з захадам, грамадства больш разняволенае, людзі пачынаюць адвыкаць, забывацца, што былі нейкія рэпрэсіі, пачынаюць там займацца сваімі там, выходзіць на мітынгі, дамагацца нейкіх там... Я думаю, аргумент, які сілавікі якраз такі там Лукашенко ці камусь яшчэ і даносіць, што наадварот трэба тут усё дзяржаць і ні на якія крокі не ісці. Можа, санкцыі тады і не адмяняць? Каб дапамагчы гэтым хлопцам, да, так Ну, не, ну с такой логикой, конечно. Не, я так не считаю, Дмитрий, на самом деле. Внутренняя либерализация, она связана с... Об этом Женя тоже много раз говорил, с ощущением власти, что она в безопасности. То есть я с этим абсолютно согласен. Когда власть чувствует, что все спокойно, она расслабляет как бы хватку, общество расслабляется, смелеет, заходит на новый круг активизма, получает по голове новое закручивание гаек. Санкции здесь реально, они никак с этим не связаны. Санкции не способны стать триггером закручивания гаек. Они лишь действительно подмораживают ситуацию на какое-то время. Легитимный некий аргумент дают некоторым людям. Абсолютно, абсолютно. Я с этим абсолютно согласен. У нас по этому вопросу спора нет. Мой спор, он очень узок. Вот мое разногласие, Женя, действительно очень узкоп. И я хочу это подчеркнуть. Мы согласны по 90% оценок по поводу последствий санкций. Но вот этот узкий момент по политзаключенным, я думаю, из моего анализа действий белорусских властей за последние годы, если бы политзаключенные не были очень привязаны к очень четкому действию, снятию санкций, если за них не стоит такая четкая цена, а за них стоит что-то абстрактное, вроде сотрудничества, вроде «мы к вам будем чаще ездить», то это было бы недостаточным мотиватором для того, чтобы невиновных людей отпустить к семьям. И это, я думаю, достаточно важно, потому что без этого мы приходим к стандартам, например, Азербайджана или России, где политзаключенные никогда не были предметом разговора с Западом. Там просто было всем на это наплевать, по большому счету, в разговоре с Брюсселем, с Вашингтоном. Они, конечно, делали заявления, но это никогда не предопределяло формат отношений. И в итоге уже правозащитники в этих странах сбиваются со счета. Там политзаключенные — это нормально. А в Беларуси, если их не привязать к чему-то конкретному, будь то санкции или будь то 3 миллиарда евро, это не важно. Для меня не важно, кнут это будет или пряник. Но для меня здорово, если так будет пряник. Пряник гораздо эффективнее и не отравляет отношения его наличия, как санкции. Но без этого чего-то конкретного политзаключенный как условие размывается и становится нормой жизни. Мы просто будем жить в ситуации, когда захочется этим заниматься власти, она будет этим заниматься и говорит, что на самом деле это не такие политзаключенные, что вы уж, честное слово. Да и вообще у нас же много есть интересов, как сотрудничать. То есть это все будет происходить просто. И я думаю, что просто сейчас так и будет происходить. То есть мы сейчас можем из нормативной дискуссии перейти в прогноз. Я думаю, что мы сейчас увидим то, о чем я говорю, реализацию того, о чем я говорю, что сейчас санкций не будет, я почти в этом уверен, если не будет реально какой-то кровавой бани, как мы говорили, если не будет жесткого, очень брутального кровавого насилия. И я думаю, это приведет к тому, что люди вроде Бабарика останутся сидеть на очень долго. Дарэчы, вось сапраўды вельмі важны момант на заканчэнне праграмы, ўсё ж такі такі невялікі прагноз. Евген, вы сказалі, вось гэтая сітуацыя, калі ёсць санкцыі, дрэнныя адносіны з захадам, потым у нейкі перыяд наступае момант, калі у нас дрэнныя адносіны з Расіяй раптам здараюцца у чарговы раз. Раней так было. Да, раней так было. Теперь они і санкцыі хронически плохие. Сённяшні дзень
у нас вельмі дрэнныя на сёння адносіны з Расіяй. У той жа момант глядзім, мы набіраем усё новых і новых палітвязняў. Што будзе там 9-10, ніхто зараз прадказаць не можа, будзем спадзявацца, што кровавай бані не здарыцца. Тым не менш, вот здавалася б, бачым, што дрэнныя адносіны з Расіяй. Ну прыці ж ты неяк вот свой імпэт тут у рэпрэсіях, каб нейкі такі захаваць магчымасць з захадам нейк. Ну, мы ж про гэта я Артём сказали, что тут просто зусім іншая логіка. Гэта аўтарытарная ўлада, якая ніколі не хавала, што яна аўтарытарная. Аўтарытарная ўлада, яна аўтарытарная таму, што для яе самае галоўнае захаванне гэтай самай улады. І калі яна разумее, што ёсць нейкая, ну сапраўды вялікая пагроза гэтай уладзе, усе астатнія уходзяць на іншы план. У нас тут крыху іншай дыскусіі. Дарэчы, вось калі казаць про прагнозы, в прынцыпе Артём важную рэч сказаў. Мы маем магчымасць, калі, канешне, не будзе вось гэтай крывавай бані. На вялікі жаль, я дапускаю, што усялякая можа Я так сам. І калі не будуць уведзеныя санкцыі, вось калі такі сцэнар будзе, мы якраз таки, в прынцыпе, пратэсціруем тое, пра што мы зараз сказалі, і паглядзім, чый аргумент быў правільны. Ну вы цынік, ну. Не, так а причем? Наоборот, Женя говорит о одном из самых мягких вариантов. Да, то бок калі, дай бог, будзе, я ж про самы мягкі кажу, не будзе ніякіх... Да, но ён заканчивается, як сказаў Артём, доўгай адсіткай того ж самага Ну, Бабарыкі. Не, так вось, Женя считает, зараз, что выпустят зараз всё я скажу. І мы тады побачым, як хутка ва ўмовах, калі не ўводзяцца санкцыі і працягваецца камунікацыя з захадам, будуць сидзець людзі. Але тут яшчэ нам не просто трэба паглядзець будзе вось тут у гэтай сітуацыі, але потым параўнаць з тым, напрыклад, колькі сидзеў Статкевич. І колькі яго трымалі за кратамі, колькі ён просіў? 5 гадоў. Ну, 5. 5 гадоў. Вось вам і таксама, на мой погляд, але зноў ж таки мы паглядзім, адказ на пытанне, наколькі эфектыўныя санкцыі у тым, каб вызвалялі палізнавольных. Але Посмотрим. давайте паглядзім. На вялікі жаль, я баюся, што можа быць так, што як бы лабараторных умоваў для гэтага эксперыменту у нас не будзе, але я спадзяюсь. А я вполне допускаю, что вот сегодняшний эксперимент докажет мою неправоту. Я готов, честно говоря, это допустить, потому что, возможно, состояние отношений с Россией, оно уже хронически плохое, и, возможно, само осознание того, что без второго крыла геополитики, внешней политики мы вообще не справимся, власть вдруг подобреет и без санкций. Тогда я абсолютно точно признаю правоту Жени. Ну, дай бог, так и получится. Я хочу оказаться в этой дискуссии неправ. У нас амаль што акадэмічны такі семінар атрымаўся. Ну, амаль што я разбаўлю акадэмічнасць жыццём. Джемс Львовы з Ютуба пытаецца у вас пытанне да Яўгена, ці прысутнічаў ён учора ў зале, дзе прэзідэнт звяртаўся да парламента, прысутнічаў, скажу за Яўгена. Не, мяне не было. Ці не баіцца ён сам трапіць пад санкцыі захаду пасля такой падтрымкі дзейнай улады? Ой, слухайте, я разумею, што грамадства у нас у такім эмацыйным стане. Я вось калі ў красавіку пісаў гэты артыкул свой, я, дарэчы, просто прапаную цяпер, колькі месяцаў прайшло, яшчэ раз яго прачытаць, а потым перачытаць яго пасля 9 жніўня. Потому што у меня ўражанне, што шмат хто мяне там крытыкаваў, прыпісваў вось тое, што гэты спадар мне прыпісвае, просто нават не ўдасужились пачытаць тое, пра што я пісаў. Я разумею вось гэты стан эмацыянальнай напружанасці, але людзі, давайте просто крыху галаву ўключаць. Вось гэта ёсць галоўная пагроза і грамадству, і незалежнасці краіны, што вось пад уплывам гэтай экзальтацыі мы просто становімся нейкім такім мясам для гэтых эмоцый, як з аднаго боку, і мы, на вялікі жаль, учора таксама падчас вось гэтага паслання гэта ўбачылі, так і з іншага боку. А ў нас як бы не ведаю, як у каго ёсць планы жыць у гэтай краіне, і вельмі хочацца, каб гэта была суверэнная краіна, якія б тут не абіраліся кіраўнікі, але яны абіраліся тут, і менавіта Мінск прымаў рашэнне, у тым ліку вось у сферы міжнародных адносінаў, а не адкульсьці нам там тэлефанавалі. І калі Кісінджер зноў запытаецца, з кім пагаварыць, каб абмеркаваць беларускія пытанні, ён тэлефанаваў менавіта ў Менск, а не ў нейкія іншыя сталіцы. Экс-кандыдат у прэзідэнта 2015 года Тацяна Караткевич піша: згодная з тым, што сувязь палітзняволеных з санкцыямі дае шанс для іх вызвалення. Пака не было такога, каб грант альбо інвестыцыйны праект з боку ЕС стаў падставай для іх вызвалення. Гэта канкрэтны гандаль, выкуп. Ну, гэта таксама просто словы, якія ні на чым не базуюцца. Я просто звяртаю увагу ўсіх, я вось Артёму казаў, ён пакуль не паверыў, што просто трэба, я магу раздрукаваць і прынесці вам гэты акадэмічны артыкул, які вось у тым ліку гэтыя даследаванні правялі, прыйшлі да такой высновы. Гэта не значыць, што гэта вось там ісціна ў паследняй станцыі. Я же слышу эти аргументы и от тебя, я просто с ними не согласен. Вопрос не в академичности статьи, а в том, что я не согласен с этими аргументами. Базуются просто на конкретных дадзеных. Это всегда интерпретация мотивации разных игроков. Это не физика. Так, а у тебя же, Артём, так само у тебя. Конечно, ты скажешь просто, что я бачу равно поміж санкциями
санкциями и там вызволением полизневоленных. Я вижу прямую связь. Я такой сувязен. Да, вот поэтому у нас разница в наших интерпретациях реальности, но не в разница в том, что кто-то там видит академическую литературу, а Нет, кто-то есть не. просто дадзены ў тым сэнсе, што калі наступалі пэўныя крокі з беларускага боку, яны наступалі пасля таго, як пачыналася актыўная камунікацыя з захадам, і калі ў Менска была зусім зразумелая падстава дзеля таго, каб паляпшаць адносіны, з-за таго, што былі праблемы там ці з Расіі, ці агулам нейкія іншыя праблемы. Ну хорошо, мы этот спор уже вели, не будем. Мы, в принципе, усталявалі механізм ацэнкі. Да, значит, чакаем, чым скончацца выбары гэтыя, дакладней, што будзе там 9 ці 10 і далей наступствы, як это будзе развівацца сітуацыя, чым яна скончыцца. Будзем за гэтым сачыць і, адпаведна, Каталанас 182 пытаецца: задайце, калі ласка, пытанне на заканчэнне коротка, што будуць рабіць шаноўныя аналітыкі 9 увечары. А вось гэта вельмі добрае пытанне. І давайте яго пераадрасуем асабліва тым шаноўным аналітыкам, якія апошнія месяцы, і тут у вас у студыі, напрыклад, у адказ на той же мой артыкул і некаторыя мае інтэрв'ю казалі, што як бы вось пры Герман, які заклікае да таго, каб адумацца і паглядзець на тое, да чаго гэта ўсё можа прывесці. Ён як бы тут працаваў на рэжым ці яшчэ на кагосьці, а вось мы вам зараз кажам, як тут у вас, здаецца, Чала ці хто распаўдаў. Ты на чым бако, Лукашук, ты якога кажа, ці не Лукашук, хто там быў? Не, Свердлов. Да, Свердлов. Ты што, як ты можаш дапусціць, што нас разгоніць і яшчэ такое? Вось задайце гэтае пытанне Чаламу. Я вельмі спадзяюся, што калі, не дай Бог, нейкія фізічныя праблемы у людзей будуць за гэтага, то менавіта гаспадар Чалай, там розныя федуты і гэтак далей, якія фактычна заклікалі з пазіцыі таго, што яны тут нейкія аўтарытэтныя апінінмейкеры, да таго, каб вось людзі ішлі і аднаго лупілі. Так вось запытайцеся у іх, дзе яны будуць 9-го. Так а вы дзе будзеце? А я не прызываў да ніякіх вось гэтых рэчаў. Таму я буду дома з болем назіраць за тым, што будзе адбывацца. Я буду работать весь этот день, я никогда не участвую в акциях протеста, потому что, мне кажется, это противоречит моей работе. Если я комментирую политику и стараюсь позиционировать себя как нейтральный аналитик, я не должен становиться игроком. Это моя давняя принципиальная позиция, и даже такой серьезный сегодняшний накал не заставляет меня ее изменить, потому что возврата из состояние актора, состояние участника обратно в состояние, а теперь я вернусь и буду опять нейтральным аналитиком, не существует. Поэтому я сдерживаю свои позывы участвовать в политике. Ну, хоць мяне і не пыталіся, я таксама адкажу, што я буду рабіць цэлы дзень 9 числа, у тым ліку вечарам. Я буду працаваць тут, у гэтай студыі, і, карыстаючыся магчымасцю, заклікаю вас сачыць за нашымі эфірамі, а шаноўных экспертаў, карыстаючыся магчымасцю, запрашаю таксама да нас на эфір 9 числа, калі будзе магчымасць, просто абмяркуем тое, што адбываецца у дзень асноўны галасавання. Дзякуй вялікі, слухайце і глядзіце нас. Я нагадаю, Евген Прыгерман, кіраўнік Совета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» і палітычны аналітык Артём Шрайман. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі.